Дэрбі беларусаў у НХЛ. Протас супраць Шаранговіча. Кубак Садружнасці і навошта нам тыя алімпіяды? І скандалішча вакол Кавалевіча і Немана. Да такога нас жыццё не рыхтавала. Гэта ютуб-канал Часнок, меня зовут Ярослав Писаренко, усіх вітаю. Ну што, рушым наперад. Давайте пачнем з НХЛ. Там уначы адбылося беларускае дэрбі. Вашынгтон Алексея Протаса сустракаўся з Калгары Ягора Шаранговіча. Протас да матчу падыходзіў 7-матчавай серыі без заброшаных шайб. У яго на пачатку года была невялічкая траўма, і акурат пасля яе вось і упала выніковасць. Шаранговіч наадварот зноў пачаў забрасываць, да гэтай гульні ў 4 апошніх матчах 3 дакладныя кідкі. Але ў самім дэрбі лепшым быў Протас. Менавіта яго шайба вывела Вашынгтон наперад пры ліку 1-1 і дапамагла аформіць перамогу 3-1. Ды і увогуле НХЛ прызнала Алексея другой зоркай матчу. Дарэчы, вельмі цікавая статыстыка. У бегучым сезоне Протас закінуў сваю 17-ю шайбу, і ўсе былі аформленыя не ў большасці. Па гэтаму паказчыку Протас увогуле другі ў лізе. Карацей, калі глядзелі беларускае дэрбі ў НХЛ, пішыце ў каментарах свае ўражанні. А там вось на ўзровень ніжэй, то бок у АХЛ, Ілля Протас таксама вызначыўся выніковым дзеяннем. Чарговая шайба маладога беларуса ў складзе Хершы Берс. Так, ну давайте да іншых навінаў. Зборная Беларусі па міні-футболе стартавала на еўра. Дарэчы, падаецца, ва ўсіх варыяцыях футболу беларусы былі на топ-турнірах, акрамя футбола. Можа, памятаеце, там быў цікавы такі момант, бо футзальнае еўра павінна было праходзіць у Літве і Латвіі. Але ў тых краінах адмовіліся прымаць беларускую каманду. Мне ўсё падавалася, што УЕФА іх прадавіць, але не, краіны Балты ў гэтым пытанні засталіся прынцыповымі. І толькі дзеля Беларусі матчы зборнай перанеслі яшчэ і ў Славенію. На гэтым нібыта і сайшліся. Ну і на самім турніры ў першым матчы беларусы саступілі бельгійцам 0-4. Пры гэтым з пункту гледжання статыстыкі там не ўсё было так дрэнна, то бок не было відавочнага знішчэння, але лік такі. У квартэце з беларусамі яшчэ гішпанцы і гаспадары турніра славенцы. І калі каманда Александра Чэрніка прайграе ў панядзелак гішпанцам, а бельгійцы не прайграюць славенцам, шлях зборнай Беларусі на турніры скончыцца. Дарэчы, яшчэ перад матчам трэнер сказаў такія словы: "Зараз не самыя простыя часы, а тут найважнейшы міжнародны старт для гульнявога віда спорта. Гэта не можа не аб'яднаць наш народ і дома ля экранаў сваіх тэлевізараў, і тут у Славеніі ганарымся, што будзем прадстаўляць краіну на міжнароднай арэне". Ох, хто тут толькі ўжо не спрабаваў гэты народ аб'яднаць. Але падтрымкі нібыта не хапіла. Каментар Чэрніка да гульні: "Велізарны беларускі дэсант едзе, таму найперш тут на пляцоўцы будзем адчуваць энергетыку". Чэрнік пасля гульні: "У нас крыху не хапіла эмоцый, зараду, каб вочы гарэлі". Ну, мабыць, не даехаў дэсант, але дзе быў той дэсант, мы даведаемся ў наступнай навіне. Так, памятаем, што беларускіх біятланістаў не дапусцілі на алімпійскія гульні. Што аб гэтым кажа галоўны трэнер каманды Олег Рыжанкоў. Усе, ў прынцыпе, былі гатовыя першапачаткова да гэтага псіхалагічна. Зразумела, надзея памірае апошнім, але тым не менш трагедыі ніхто з гэтага не робіць. Перажываем стаічна. Тым больш у Беларусі свая алімпіяда, этап Кубка Садружнасці прам у Раўбічах. Хаця для некаторых параўнанне гэтых двух турніраў можа паддацца крыху абразлівым. Каментар беларускай біятланісткі Алёны Кулак: "Тут узровень вельмі годны, нават, магчыма, вышэйшы, чым на алімпійскіх гульнях, наколькі разумею. Спартсмены з Расіі вельмі моцныя, канкурэнцыя вельмі высокая. Для нас, маладых спартсменаў, мусіць нават лепш выступаць тут з расійскімі атлетамі". Фух, ну дзякуй Богу, хоць на гэтыя гульні не дапусцілі, а то б прасеў узровень айчыннага біятлона. Дарэчы, у каментарах ёй отказали. Девчонка всю жизнь в деревне прожила, только телевизоры смотрела. Зачем нужны эти второсортные олимпиады, когда есть Кубок Содружества? Какие же у нас сыкливые спортсмены, им говно скажут жрать, они скажут, что это лучше, чем пюрешка. Дарэчы, сам турнір гэты я не гляжу. Не ведаю, калі вы сачыце, можете написать свае ўражанні, але зноў-таки, калі читаю комментары, ну, такое сабе. Картинка по сравнению с Кубком мира вообще колхоз. Что-то как будто в районе запущенной Чернобыльской зоны территории соревнуются. Просто ужасная картинка. А ведь год готовились, не менее. Неправда, современная картинка. А на Кубке мира подвисает, у меня каждый раз виснет. Да не в подвисании дело, антураж никакой, вот в чем дело. Весьма скудненький и даже убогий. Рекламы почти ноль, а которая есть, очень серая и блеклая. Грустное зрелище, признать надо, честное слово. Ну не ведаю, конечно, я не смог знайсці саму трансляцию, але только поглядите, як все четко на трибунах. Амаль усе у аднолькавых шапках. Хейтеры, конечно, скажут, что як у паўночнай Кореі, але ж гэта хейтеры. Ну просто содружнасць, да, як яна ёсць. Раўбічі, клас!
Вы красавицы! Белорусы отлично, молодцы! Да і вон, Сола срэбра ўзяла, ну, свята Украіне. Так, ну і тэма, міма якой просто немагчыма прайсці. У Дар'і Домрачавай запыталіся, на якой мове размаўляюць яе дзеці. На якой мове яны размаўляюць? Вучаць адразу 2 ці 3, 4. Руская, нарвежская, англійская і беларуская. Старэйшая дачка добра на ёй размаўляе. Напэўна, ведае нават больш слоў, чым я. Блин, конечно, адразу хочется пожартаваць, што пасля таго, як у 20-м годзе сілавікі збілі брата Домрачавай, спартсменка выйшла ў паблік, і тут стала зразумела, што ведае яна сапраўды не так шмат слоў, як хацелось бы. Але рэспект, конечно, хоць у якім выглядзе, але беларуская мова ўсё ж жыве. Ну а што наконтам гэтага кубка садружнасці, давайте вынікі падвядзем ужо ў пачатку наступнага тыдня, окей? Так, у нас тут скандал у беларускім футболе. Дастаткова лакальны, нават такі вельмі лакальны, але нейкі такі незвычайны. Я, калі шчыра, даволі доўга спрабаваў разабрацца ху з ху. Давайте яшчэ раз паспрабуем. Былі ў Нёмане 2 юрыя з Расіі, Гаўрылаў і Клачкоў. Абодва сышлі з каманды, бо мелі нейкія праблемы з трэнерскім штабам. Там шмат было сказана, але зводзілася да таго, што з Кавалевічам не знайшлі агульнай мовы. Сам Кавалевіч пракаментаваў сітуацыю так. Цяжка каментаваць бязглуздзіцу людзей, таму няхай гэта застанецца на іх сумленні, няхай гэта будуць іх каментары. Даволі сціпла, тым не менш. Далей з'яўляецца некая Анастасія Гатэнка. Гаўрылаў называе яе, цытата, дзяўчынай Кавалевіча ці хто яна там. Але яна ўвогуле хакейны рэферы і кіраўнік жаночай хакейнай каманды зборнай Беларусі, то бок супрацоўніца Федэрацыі хакея. Пры гэтым у яе добрыя стасункі з Кавалевічам, прям вельмі добрыя. Вось сторыс Анастасии. Каждый раз, когда рядом с тобой, всегда думаю, что это сон. Не буди меня. Короче, я не ведаю, якія там стасункі паміж ёй і жанатым Кавалевічам, можа яна з дзяцінства просто за неман. Але пры тым, што Кавалевіч даў такі даволі стрыманы каментар, пра гэтых гульцоў Анастасія Гатэнка выйшла ў сторыс, каб просто дэкласаваць 2 расійскіх футбалістаў. Там шмат было тэксту, прачытаю толькі некаторыя фрагменты. Гэта не ў Магілёве круціць каровам хвасты і радавацца нічыёй. Табе не дзьмулі ў дупу, як рабілі гэта ў Магілёве, і ты змірыцца з гэтым не змог. Калі ты перапалоханы не змог у кіраўніцтва пазначыць свае умовы, значыць, або яны цябе задаволілі, або ты ўзяў з сабой на сустрэчу толькі одно яйка. Калі вы думаеце, што атрымалі мала, вы атрымалі больш, чым варты, а разгаварыліся і думалі, што вас хтосьці будзе чакаць, хлопцы, вы выглядаеце як самы дрэнны анекдот. Ну, карацей, стыль размовы даволі пазнавальны, не? На пытанне, ці ёсць верагоднасць, што гэтыя сторыс пісаў сам Ігор Кавалевіч, а не Гатэнка, Юрый Гаўрылаў адказвае так. Гэта безумоўна словы Кавалевіча. Так ён казаў нам у распранальні на працягу ўсяго сезона. Хто яшчэ мог такое сказаць, акрамя яго самого? Ты што, Кавалевіч так стаміўся ад штрафаў АБФ, што цяпер за яго адказваць будуць там нейкія проксі? Пакуль увесь свет абмяркоўвае вяселле Дэвіда Бекхэма, Брукліна і контры паміж Вікторыяй Бекхэм і яе новай невесткай, у нас тут свае пірагі. Маем, што маем. Дзякую вам вялікі за прагляд, пішыце каментары, ставце лайки, подписывайтесь на канал і давайте разам будзем чакаць добрых навін. Пакуль.